Ось тут посадили 2 радочки мы малины зюгана. І тут у нас была бульба у мінулым годзе. Але ў гэтым годзе мы ўжо садіць тут не будем. Посадили жыта. Вот вельмі шмат тут проволочника. І так было шмат, што ну бульбу нават нельга ў ежу ўжываць. Такая поточеная ўся ім. Тому вот будем думать, что тут садить далей. Завалили сухую бярозу. І з камля вырашылі зрабіць такія столікі, як у Белавежскай пушчы. Ну, а тое, што таннейшае, на дровы. Вось. Выкарчавалі кусты, вот тут вот всякие тут росли, ажины. Было не убиться. Такое ўсё заглушанае было расліннасцю. Ну вот крыху раскарчавалі. Зараз трэба яшчэ тут папрацаваць крыху. І будзе ўжо тут усё чыстенька. Ну вот бярозкі, бачыце як. Таксама ім трэба якой рады даць. І не хочацца вось гэтую маладзенькую, што нахілілася, піліць. Яна шмат такая на сок багатая кожны раз, хоць і маладзенькая, але соку з яе шмат набіраем. І яшчэ, сябры, хочу вам паказаць тут такую бярозу, вельмі рэдкую для Беларусі. Называецца яна чорная бяроза. Вот у мяне яна асацыіруецца з мастацкім фільмам пра беларусаў, якія змагаліся у час Другой сусветнай вайны. І вот гэтая чорная бяроза, мы увесь час яе так беражом. Бачыце, якое ў яе вот магутнае это дрэва. Чорная бяроза. Яна падобна быццам бы высохла, але не. Вот сухія галінкі адпадаюць, але яшчэ верхушка зялёная. Ну мы так прыглядваемся, каб дзе маладняк тут быў. Ну нідзе нічога няма. Рэдкае, канешне, дрэва. Паглядзім, колькі яно яшчэ пратрымаецца. Ну а побач вось тут все трэба, все паліць, трэба ўсё прыбіраць. Ну, неяк паціху крыху забіраюць дзеці дровы там, каміны ў іх у хаце зробленыя. То дровы тут такія, што не трэскаюцца, а роўна гараць, іскракаў няма. І таму вот забіраюць і возяць з сабою у Брест. А там наши вот полі. Все. Готовимся до весны. Сегодня у нас плюс 10.